Сёлета адзначае сваё 90-годдзе адметны беларускі паэт, адзін з маіх улюбёных, Васіль Зуёнак. З гэтай нагоды я пагартаў кніжку ягоных твораў і абраў упадабаныя мне радкі, прысвечаныя малой радзіме паэта. Зараз і хачу іх вам прачытаць. Фрагмент з кнігі паэм «Пяцірэчча. Сяліба». Той край імшарны з сумам верасоў, дзе цар Ядловец, нізенькі пярэстар, дзе цецярук пад чорнае крысо хавае ў дождж па сем цяцер пярэстых, дзе валіць з ног цвярэзнікаў чабор, нібы пяршак найпершай самай пробы, дзе выжыла адно найменне бор, як выспа паміж лядаў расцяробаў, дзе прагная сасна дае засеў і б'юць крыніцы з вечнаю надзеяй, дзе з года ў год ляснік Якім лысеў і маткі старадрэвіны радзелі. Той край моя радзіма, між лясоў асеў бягляк язычнік днём асеннім, дуброву з пляжу вогненнай касой і кінуў на гарэлле жменю семя. Затым на ўсход схіліўся, сонцу слава, на захад пакланіўся перуну, жытло зляпіў з ліцвінкаю бялявай, абжыў за ноч глухую старану. Той край моя радзіма, дзве ракі, як дзве рукі сялібу абдымалі. З лукі тугія стрэлы, шчупакі, у гаршчок на юшку самі заляталі. Нічога не дапамагае, здаецца, ад гэных камароў.